Добрый день. Сегодня мы вітаем вас у мінскай імправізаванай студыі нашай эксперыментальнай праграмы «Усход-захад», дзе мы будзем размаўляць пра гісторыю, палітыку, філасофію, нацыянальную ідэнтычнасць, тыя рэчы, якія кожнага з нас хвалююць, можа быць, у рознай ступені. І нашым госцем з'яўляецца Юрась Мелішкевіч, это намеснік старшыні таварыства аховы помнікаў. Мы сустрэліся з такой нагоды, што 2018 год, апрача іншага, гэта год стагоддзя сканчэння Першай сусветнай вайны. І таварыства выпусціла вось такую цікавую кніжку «Служа примерам бесстрашия». Такая кніжка, яна прысвечаная поўным георгіевскім кавалерам, якія паходзяць з Беларусі, напісана з беларускіх губерняў. Вы смеетесь, мне таксама хочется посмеяться, потому что первая ассоциация, вот, георгиевские кавалеры, это георгиевская стужка, Российская империя, царь Николай II, ягоная жонка, там, мученица, як это правильно называется, вы хіба лепш ведаеце. Чаму таварыства аховы помнікаў, беларускае таварыства, займаецца вось таким проектом, и навошта нам такая памяць, ці трэба ее педаляваць, может быть, и выносить на поверхню? Я думаю, что как раз час скончэння Великой войны, менавіта так, Першая сусветная фігуравала да другой сусветнай, яе назвалі Великой войной. Памяць пра гэтыя падзеі, яна вельмі важная для беларусаў. І набывае гэтая памяць асабістую вартасць у сувязі з тым, што тая ж самая георгіевская штучка на сённяшні дзень яна з'яўляецца яшчэ сімвалам агрэсіўных дзеянняў ва ўкраіне. Гэтая стужка з'яўляецца прыкметай імперскасці, якая зноў нясе пагрозу тым нацыяналізмам і нацыянальным дзяржавам, якія паўсталі на постсавецкам, на тэрыторыі былой расійскай імперыі. І таму варта прасоўваць. І пра гэта варта думаць, і разважаць, і вывучаць гэты перыяд. Вывучаць тым ліку, каб не падмяняліся паняткі, не падмянялася памяць пра вайну, як аграмезную трагедыю, якая ў нас мы прынеслі на гэтую алтары той вайны аграмезныя страты. Наша насельніцтва пацярпела ў аграмезнай працэнце, і гэта не толькі ахвяры вайны, не толькі салдаты, якія з Беларусі гінулі на фронтах Першай сусветнай. Гэта і мірныя жыхары, якія пацярпелі, якія былі адпраўленыя в бежанцы, якіх вынесла просто ўнутраныя губерніі Расіі, яны там просто растварыліся, і мы іх больш не, гэтыя людзі не вярнуліся дадому. І гэтая памяць, яна вартая ушанавання, вывучэння. І самае галоўнае, каб яе не выкарыстоўвалі, вцягваючы нас у новыя авантуры імперскія ці новыя імперыі будуюцца. Вось каб мы ў гэтых працэсах мы не апынуліся зноў разменнай манетай і дровамі ў гэтай печцы. Юра, мне здаецца, што вы сказалі две рэчы, якія, может быть, нават взаимовыключаюцца адзін аднаго. Вдумывацца і разумець это адно, ушаноўваць это іншае. Ушаноўваць это бліжэй да прапаганды. То есть ці мы такімі кніжкамі і такой памяццю не прапагандуем нешта, таму што казачыя розныя арганізацыі. Тут нема прапаганды. Яны ставят таксама крыжы памяці Першай сусветнай вайны, тыпу это памяць, да? Але яны это абсолютно па-іншаму разумеюць. Яны это разумеюць як прасоўванне пэўных каштоўнасцяў, пэўнай культуры і замацаванне за этой тэрыторыі статуса расійскіх губерняў. Мы не гаворым пра прапаганду, потому што гэта навуковыя матэрыялы, якія не нясуць ніякай маніпуляцыйнасці ўнутры. Гэта даследаванне, якое мае пад сабой дакументальную архіўную базу. І тое, што мы з чым сутыкаемся, адкрываючы гэтую кніжку, яна часам проста шакуе нас, таму што, напрыклад, даследуючы лёсы гэтых георгіевскіх кавалераў, мы бачым, што гэтыя людзі згінулі ў 37-м годзе ў выніку чыстак. Бо многія з гэтых георгіевскіх кавалераў гэта апынуліся выбітнейшыя людзі, якія яны мелі пэўныя здольнасці, якія вылучалі іх з масы ўсіх іншых людзей. Яны, дзякуючы гэтай вайне, яны праявіліся гэтыя здольнасці, што яны былі носьбітамі адвагі пэўнай вайсковай смекалкі. Это апынуліся выбітныя асобы. І вось гэтыя людзі, яны пасля знайшлі сабе месца ў савецкай дзяржаве. І раптам, даследуючы іх біяграфію, мы бачым, што 37-й год, і яны становяцца ахвярамі тоталітарызму і становяцца ахвярамі рэпрэсій. В 37-м годзе становились ахвярамі тоталітарызму і заўзятыя камуністы в тым ліку. То есть там становились ахвярамі просто ўсе. І гэта трэба ведаць. І трэба пра гэта ведаць, што гэтая рэвалюцыя, гэтыя эксперыменты, яны становяцца выракам, смяротным выракам для тых, хто ў ім удзельнічае. І гэтыя людзі, яны зніклі, яны былі знішчаныя гэтай самай сістэмай. Таму гэтая кніга, яна не носіць ніякай прапагандысцкай такой функцыі, яна хутчэй для тых, хто ў стане рэфлексаваць і думаць наперад. Ну ось зараз выйшла таксама паралельна, што вельмі цікавая, мне здаецца, нават сімвалічна біяграфія па-беларуску Йозефа Пілсудскага.
То бок такого чалавека, які фактычна стаяў па іншы бок у той вайне, ён ваяваў спачатку за Аўстра-Венгрыю, потом за незалежную Польшу. І вось зараз выйшла кніжка пра георгіевскіх кавалераў. Як вы думаеце, такія рэчы маюць ураўнаважваць адна адну? Ці як? Ці варта нам, в прынцыпе, да сябе падцягваць людзей звонку, калі наша ўнутраная беларуская гісторыя не да канца вывучана? Мы не маем цэльнай прыгожай біяграфіі там таго ж Луцкевіча ці Каліноўскага. На Фейсбуку нехта пісаў, што вось добра, што выйшла біяграфія Пілсудскага, калі будзе біяграфія Луцкевіча па-беларуску. Пардон. Такія даследаванні, яны важныя. Яны дадаюць вельмі шмат усяго ў разуменні нашай гісторыі. Ну, калі мы не маем уласных распрацовак і калі беларуская дзяржава не выдаткоўвала належныя сродкі на вывучэнне біяграфіі нашых айцоў, заснавальнікаў беларускай дзяржаўнасці, гэта, конечно, пытанне перш за ўсё да дзяржавы. Мы робім, гэтая кніжка, яна зроблена была высілкамі тых людзей, якія займаюцца тэмай Першай сусветнай вайны шмат гадоў. І іх накапіліся матэрыялы, якія адпавядаюць іхняму інтарэсу. Гэта інтарэс быў перш за ўсё нашай пашуковай секцыі таварыства аховы помнікаў і такой грамадскай арганізацыі ВІКРУ. Вось таму гэты сігнальны экземпляр, ён і паўстаў, потому што гэтыя матэрыялы гадамі накаплівались. Гісторыя ж такіх людзей, як Луцкевіч, як той же самы Булат Булахович, это гісторыя, якая яшчэ, на жаль, не распрацаваная, тому што не потрапляла на фокус увагі настолькі. Но тут перш за ўсё адказнасць дзяржавы. Яна павінна клапаціцца пра тое, каб гэтыя людзі і іх асобы, біяграфіі былі належным чынам вывучаны. Ёсць адказнасць дзяржавы, ёсць адказнасць грамадскага сектара, тых людзей, якія займаюцца гісторыяй. Добра, такое пытанне. Я разумею, што шмат людзей у Беларусі цікавяцца Першай сусветнай. Ёсць нейкія рэканструктары, ёсць пошукавікі, ёсць гісторыкі, якія это адсочваюць. Чаму людзей, якія займаюцца, скажам, паўстаннем Каліноўскага ці там часамі Хаткевіча ў Сапегу значна менш? Чаму яны не выдаюць адпаведныя кніжкі пра там, не ведаю, аналагічных кавалераў чаго-небудзь там 12-го года альбо там паўночнай вайны, умоўна кажучы? Чаму так? 12-й год ён даследуецца, але зноў жа в асноўным гэта даследаванні, якія з беларускіх гісторыкаў, той же самы Вячеслав Швед пісаў пра заходнія губерніі. Ёсць даследаванні, якія тычацца менавіта Беларусі і ўнёсак беларускіх вайсковых дзеячоў, страты насельніцтва цывільнага, эканамічныя аспекты гэтай вайны, яны даследаваныя. То, што гэта не мае пад сабой, напрыклад, рэканструктарскага вялікага патэнцыялу, цалкам верагодна, тому што это насамрэч вайна, у якой мы былі толькі часткай гэтага агромнага руху імперій, которые друг друга спрабавалі перамагчы ў той зацятай барацьбе. Мы толькі былі часткай гэтага працэса. І мы не ўспрымаем гэта як наша вайна. Там па два бакі фактычна змагаліся беларусы ў 12-м годзе. Паўночную вайну опять мы былі раздзелены і змагаліся хто на баку. Карла 12-го, частка шляхты і магнатэрыі падтрымала Петра I. Гэтыя войны яны заўжды былі для нас падзелам, у якім мы былі часам маніпулятыўным спосабам, часам прагматычна нашы прадстаўнікі ішлі на той ці іншы бок, жадаючы там, не ведаю, стаць дамінуючым палітычнай сілаю на тэрыторыі Вялікага княства ці атрымаць нейкія дадатковыя прывілеі. Гэта войны былі, у якіх мы былі ўсяго толькі, это не мы придумвалі гэтыя ўсе тэктанічныя рухі. Акцэнтавацца на тых момантах, калі мы былі суб'ектам, ўсё ж такі, а не аб'ектам. Да, гэта абавязковая патрэба, абавязак нас думаць пра тое, дзе мы былі суб'ектам. І тое, што 18-й год это год яшчэ і абвяшчэння БНР, гэта вельмі важны момант, які адмыслова ушаноўваецца, вывучаецца, і дзякуй Богу, у гэтым годзе мы бачылі многа інфармацыйных нагодаў і цікавых, так скажем, публікацый на гэты конт. Ці нехта з кавалераў апісаных тут адзначыўся пасля БНР? І калі не, то чаму? Безумоўна, сярод поўных кавалераў я не знайшоў пакуль што ніводнага чалавека, якога я мог ідэнтыфікаваць як того, хто быў ці ў слуцкім збройным чыне, ці у БНР неяк сябе вылучыў. Ведаю, што той же самы Булат Булахович, он тройчы кавалер георгіевскі. Это не полный, а полный 4, да? Полный кавалер, это 4 ордена, але яшчэ быў такі дадатковы ганаровы знак, это георгіевская зброя. Яна не ёсць. Шашка? Шашка падвязаная георгіевскай стужкай.
І гэта не ёсць абавязковы, так скажем, дадатак, які вызначае цябе як георгійскага кавалера. І ёсць, безумоўна, георгійскія кавалеры. Я думаю, што сярод вайсковай інтэлігенцыі, якая далучылася да БНР, там усе мінімум мелі 1-2 ордэна святого Георгія. Таму поўных кавалераў не знайшоў, але тое, што былі 100%, там былі такія. Добра, Юрый, а вот кніжка выйшла на рускай мове. Гэты ход звязаны з тым, каб лепш яе прадаць на рускі ці украінскі рынок, ці проста каб лепш данесці беларусам, якія, маўляў, з цяжкасцю чытаюць па-беларуску? Перш за ўсё, это звязана з тым, што гэты праект ён ўсё ж такі рабіўся саматужна, нашымі высілкамі, так скажем, таварыства аховы помнікаў ахвяравала грошы на выхад этой кніжкі, прыватныя асобы унёсак свой рабілі, за што вялізны дзякуй. Перакладаць матэрыялы трэба было на беларускую мову. Яны ж існуюць у рускамоўнай версіі. І архіўныя матэрыялы, і тыя крыніцы навуковыя, якія тут выкарыстоўваліся, это ўсё рускамоўныя матэрыялы. Гэта раз. Па-другое, што гэта першае выданне, да гэтага ніякіх збораў, такіх вось укладанняў георгійскіх кавалераў не існавала. І зараз задача пашырэння гэтай інфармацыі, і вось все ж таки яна пойдзе па-расейску з пункту гледжання, у тым ліку, можа быць, і... Все ж таки, калі падводзіць нейкія высновы, як нам, беларусам, так рабіць, каб, размаўляючы і выдаючы кніжкі пра Пілсудскага, пра армію Андерса, пра георгійскіх кавалераў, пра Першую сусветную вайну, неважна там пра немцаў ці пра рускіх, як нам гэта все включаць у свой беларускі контент гістарычны, не стаючы контентам для іншых імперскіх часам міфаў наших суседзяў. Задаючы толькі адна мажлівасць, это задаваць наш беларускі погляд на гэтыя падзеі, глядзець і бачыць сваю ўласную гісторыю, трагедыю, калі там былі трагічныя падзеі, а вайна Першая сусветная, гэта з майго пункту гледжання, это выключна трагічная падзея для нашай тэрыторыі. І гэтыя акцэнты расстаўляць у такіх публікацыях. Тут можна пабачыць такія вклейкі такія з матэрыялаў таго часу, як людзі апісвалі побыт на прыфронтавой тэрыторыі. Не проста пералік, тут ёсць яшчэ апісальны момант, да? Тут ёсць моманты, напрыклад, там звязаныя з тым, як марадзёрствавалі на тэрыторыях Беларусі ў час Першай сусветнай вайны, як цярпела мясцовае насельніцтва, як яно перажывала гэтую вось навалу. Марадзёрствавалі рускія? Все. Але рускія ў тым ліку. Все удзельнічалі. Вайна гэта заўжды брудная справа. І гэтыя факты яны зафіксаваныя і ў тым ліку журналістамі, там хто пісаў тыя часы, хто ў сваіх успамінах гэта ўзгадвае. І тут такія вклейкі ёсць, яны фігуруюць, можна прачытаць і зразумець, што вайна гэта не было ніякай бравуры, ніякага прыгожай рамантычнай гісторыі вайны. Ёсць брутальная, ёсць часам нават такая жорсткая гісторыя Першай сусветнай на тэрыторыі Беларусі. Безумоўна, з гераічнымі чынамі, з гераічнымі асобамі, выбітнымі асобамі, але пры гэтым все роўна вайна засталася бруднай справай. Калі будуць прэзентацыі і калі можна будзе набыць гэтую кніжку, бо я разумею, это сігнальны асобнік, першая такога фармата кніга. Пойдзе прэзентацыйная ўжо частка бліжэй да восені, да падзею, да, так скажем, да непасрэдна дня, непасрэдна календар датаў яны там вызначаны, там выганашчанская была аперацыя такая вядомая, это улетку вялікая такая рэканструкцыя, калі збіраюцца сотні аматараў гісторыі. Ось з таго часу пачнецца больш шырокая прэзентацыя, бо ўжо будуць гэтыя асобнікі на руках, і мы зможам іх дэманстраваць і распаўсюджваць. Это перш за ўсё гэта будзе займацца Сергей Беспанскі, аўтар гэтай кнігі, Антон Остапович, і іншыя людзі, якія ўваходзяць у секцыю рэканструктара таварыства аховы помнікаў і в ВІКРУ. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, у нас в гостях быў Юрый Мелешкевич, намеснік старшыні таварыства аховы помнікаў. Я заклікаю вас думаць, разважаць, чытаць цікавыя кніжкі і размаўляць з цікавымі субяседнікамі. Да новых сустрэчаў.